Беларуская мова з ліхтарыкам. Назвы посуду па-беларуску. Прывітанне! Мяне завуць Марта. Праходзьце, калі ласка, гэта мая кухня. Тут ёсць стол і крэслы, сядайце. Я вельмі люблю гатаваць розныя стравы. Таму ў мяне ёсць пліта, мікрахвалевая печ, кававарка, міксер і лядоўня. Як называюцца гэтыя прылады? Знайдзі малюнак для кожнага слова. Пліта. Нумар 3. Мікрахвалевая печ. Нумар 1. Кававарка. Нумар 4. Міксер. Нумар 2. Лядоўня. Нумар 5. А на гэтай паліцы стаіць мой посуд. Тут ёсць талеркі, міскі, кубкі, шклянкі, лыжкі і відэльцы, нож, тарка, качалка і дошчачка. Назаві посуд, які ты тут бачыш. Націсні на паўзу. Малайчына. Давайце паглядзім, што стаіць на стале. Тут ёсць збан, слоік, бутэлька, імбрычак, цукарніца, сальніца і апалонік. Гэта апалонік ці лыжка? Гэта апалонік. Гэта слоік ці бутэлька? Гэта бутэлька. Гэта сальніца ці цукарніца? Гэта сальніца. Гэта збан ці слоік? Гэта слоік. Гэта цукарніца ці рондаль? Гэта цукарніца. Гэта імбрычак ці патэльня? Гэта імбрычак. Гэта збан ці кубак? Гэта збан. А што стаіць на пліце? Тут ёсць імбрык, рондаль і патэльня. Новыя словы. Паслухай. Пліта, мікрахвалевая печ, кававарка, міксер, лядоўня, талерка, міска, кубак, шклянка, лыжка, відэлец, нож, тарка, качалка, дошчачка, збан, слоік, бутэлька, імбрык, цукарніца, сальніца, апалонік, рондаль, патэльня. А зараз прачытай новыя словы самастойна. Націсні на паўзу. Прачытай тэкст. Замест малюнкаў устаўляй словы. Націсні на паўзу. А зараз пачытаем разам. Я люблю варыць суп. Я бяру нож і дошчачку, рэжу гародніну, наліваю ваду ў рондаль і стаўлю на пліту. Каб з'есці суп, мне спатрэбіцца лыжка і міска. Смачна есці. Асцярожна, суп гарачы. Адкажы на пытанне. Які посуд трэба ўзяць, каб зварыць суп? Трэба ўзяць рондаль. Які посуд трэба ўзяць, каб падсмажыць яечню? Трэба ўзяць патэльню.
Што спатрэбіцца, каб запарыць гарбату? Імбрык. А вы любіце гатаваць? Якім посудам карыстаецеся? Напішыце мне. Да сустрэчы, сябры! Беларуская мова з ліхтарыкам.